Школа Монтесоры, педагагічная паэма Макаранкі. Нашы продкі пра такое не ведалі, можа, і добра, што не ведалі. Малы шляхцюк, будучы рыцар, спадкаемца гаспадаркі або палітык. Малая шляхцянка, будучая маці, гаспадыня. Перада мной не дарма дубцы, бо часам выхоўвалі сувора, але заўжды з думкай пра будучыню, не толькі дзетак, але і ўсяго роду. Але перада мной і пальцат. Палка, якой вучылі біцца ў шаблі, бо заўсёды выхоўвалі ў гонары і заўжды з думкай пра будучыню. Не толькі роду, але і айчыны. Мяне завуць Васіль Калач. У праекце «Сармат» мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах, як жылі, за што жылі, пра што думалі і марылі нашыя продкі шляхціцы. А сёння пагаворым пра выхаванне. Child-free – гэта не пра шляхту. Вялікае гора, калі не маеш нашчадкаў, бо род згасне. Таму дзетак чакалі, і асабліва хлопчыкаў. Былі родавыя імёны, якія давалі хлопцам, першанцам на добрую ўдачу. У радзівілаў, напрыклад, такім было імя Мікалай. Таму Мікалаяў радзівілаў так шмат, а каб адрозніваць, для іх прыдумлялі мянушкі. Стары, чорны, руды, сіротка і гэтак далей. Усё пачыналася з дому. Незалежна, ці гэта сядзіба ўбогай шляхты, ці палац магнатаў, дзе ўсё круцілася вакол статусу і амбіцыяў сям'і. Надзвычай важным быў стыль жыцця бацькі, бо менавіта ён вызначаў у доме ўсё. Другі чалавек – мама. Але ёсць момант. У 7гадовым узросце хлапцоў у мамы забіралі, а пакідалі толькі дачок. Навошта? Каб не разбэсціўся хлопец. Так, дарэчы, казалі пра Жыгімонта Аўгуста, што яго мамка сапсавала. І таму хлопчыкаў пасля 7 гадоў гадаваў бацька, дзядзька ці наёмны настаўнік. Хлопца выхоўвалі як будучага рыцара. Таму фізычная падрыхтоўка, конная езда, стральба з лука, вагнепальнай зброі, танцы. Настаўнік па танцах зваўся Скочак. Ну і шармерка, фехтаванне, канешне ж. Для пачатку не сапраўднай шабляй, але на пальцатах вось такіх. Пальцаты і дубцы суправаджалі хлопца і далей. У езуіцкім ці кальвінісцкім калегіуме не толькі ж там маліцца. Трэба вучыцца гонару і годнасці. А кніжкі, спытаеце вы, канешне, калі бацька меў бібліятэку. Як не, то абмяжоўваліся граматай. Шляхціц не можа не ўмець чытаць хаця б таму, што гаспадарка застаецца на яго. А гэта праца з дакументамі. Малога вучылі граць у шахматы. Калі хлопец нейкім цудам абыгрываў бацьку, ну ўсё, дарога ў палітыку. На соймы і соймікі рабіць кар'еру. Дзяўчынку рыхтавалі найперш як жонку і гаспадыню. Таму ў 16 стагоддзі дзяўчат нават не заўжды вучылі чытаць ці пісаць. Быў такі забабон, што навука можа сапсаваць дзяўчо. Але ў добрых сем'ях была для дзяўчыны і мова, і кнігі, і танцы, і манеры. Поўны камплект. Наогул, за дзяўчатамі сачылі больш, чым за хлопцамі, бо баяліся, што вольналюбівае дзяўчо можа прынесці ў сям'ю больш сораму, чым карысці. Таму лісты ці падарункі ад юнакоў, не кажучы пра сустрэчы, сувора забароненыя. Або пад жорсткім кантролем, напрыклад, старэйшых братоў. Паводле статуту Вялікага княства Літоўскага паўналецця дзяўчаты дасягалі ў 13 год, хлопцы ў 18. Але з-пад улады сям'і канчаткова вызваляліся толькі калі ўступалі ў шлюб. Ну і, канешне, усё ў сям'і вырашаў бацька. Ён вызначаў, каму з кім жаніцца, выходзіць замуж, куды ехаць ці не ехаць вучыцца. Добры ці дрэнны – гэта аўтарытэт і прыклад. Таму аніводнага дрэннага слова ў ягоны бок. Нават за стол першым сесці нельга. Толькі павага і шацунак. Нават праз сілу. Для дробнай шляхты
існавалі парафіяльныя школы. Вучыліся там невялікімі групамі, узрост ад 7 до 20 гадоў. Навучанне восенню і зімой, калі няма працы ў полі. Розніца, канешне, была. Калі правінцыя адно, а калі парафія ў Вільні, то і школа, і настаўнікі, і бібліятэка адпаведныя. Быў моцны рэлігійны фактар у навучанні, так. Затое можна было пазнаёміцца з Авідыем, Вергіліем, Плутархам, адкрыць для сябе антычны свет. А яшчэ матэматыка, музыка, мовы, гісторыя, карыстанне календаром. У заможных сем'ях быў папулярны фармат хатняй адукацыі. З настаўнікамі з Італіі, Францыі, Германіі, рознымі цётухнамі. Зрэшты, дзеткі пасля часта ўзгадвалі гэта як кашмар, царства дысцыпліны і несвабоды. Выбар выхавацеляў быў не заўжды удалы. Адзін з мемуарыстаў 18 стагоддзя піша, што ў рамках такой гіперапекі яму накладалі на лоб смаляныя пластары, купленыя ў цырульніка француза, рабілі дэпіляцыю, каб хлопчык, маўляў, рос прыгожы з высокім лбом. Спачуваю. Хутчэй бы ўжо вырвацца, бо цесна. Але куды? Куды вырвацца з дому? Гімназіі і калегіумы ў Вільні, Полацку, Кракаве. Вось гэта іншы свет. Калегіумы былі не толькі езуіцкія, але і кальвінісцкія, лютэранскія, арыянскія. Арыянская школа ў Ракаве, напрыклад, была суперадукацыйным цэнтрам у першай палове 17 стагоддзя. Туды ехалі з усёй Еўропы. Матэматыка, тэалогія, філасофія, шмат цікавага. Калегіумы езуітаў таксама пра элітную адукацыю, але з перакосамі ў рэлігійны бок. Малітвы, споведзі, удзел у набажэнствах, нават калі вучнёўскія спектаклі, то на рэлігійную тэму. Зрэшты, ці варта здзіўляцца? Каталіцтва ад 17 стагоддзя было дзяржаўнай ідэалогіяй, але не варта думаць, што ўсе, хто атрымліваў каталіцкую адукацыю, былі пабожнымі католікамі. Выхаванцам езуітаў, як не дзіўна, быў шляхціц Богдан Хмельніцкі, які пасля ваяваў з тымі, хто яго выхаваў. Таму рэлігія не заўжды фармавала асобу і лад жыцця вучня. Ужо пазней, у сярэдзіне 18 стагоддзя паўстаў калегіум Нобеліум, братства піяраў. Гэта была куды больш светская установа, бо мы Еўропа, а ў Еўропе надыходзіў час асветніцтва. Тут упор ішоў на мовы, вайсковую муштру, конную язду, дакладныя навукі і логіку. Менш рэлігіі, больш патрыятызму. Калегіум рыхтаваў дзяржаўных дзеячоў новага кшталту. Шмат хто з выхаванцаў пасля апынуўся ў камандзе рэфарматараў Панятоўскага ці паўстанцаў Касцюшкі. Мы ледзь не забыліся пра важнае. Падарожніцтва як элемент выхавання. Для тых, хто папрасцей, у Вільню, Львоў, Кракаў. Гэта ўжо была фантастыка, калі ты ўпершыню вырваўся з сядзібы, дзе на падворку куры ходзяць. Для больш заможных Рым, Парыж, Святая Зямля, пазней Афрыка ці новы свет. Адзін з педагогаў 17 стагоддзя, Геранім Балінскі, пісаў, што першае падарожжа мае быць у 12 гадоў. Праз 2-3 гады трэба вярнуцца ў бацькоўскі дом, наноў пазнаёміцца з сядзібай, глянуць свежым вокам. А пасля зноўку з'ехаць у 15. Недарма ўжо ў 19 стагоддзі асобны блок шляхецкіх бібліятэкаў складалі трэвелінгі, кнігі пра далёкія землі, гарады, акіяны. Дзеткі спачатку чыталі Байрона альбо Жюль Верна, разглядалі альбомы з гравюрамі, літаграфіямі, вывучалі і марылі. А калі шчасціла, то і ехалі. Мы абавязкова неяк зробім выпуск пра падарожжы і авантуры нашай шляхты, але не сёння. Падсумоўваючы, скажам, што наша шляхта атрымлівала класічную адукацыю, знаёмілася з традыцыямі Грэцыі і Рыму, бо шляхта акурат лічыла сябе духоўнымі нашчадкамі гэтых цывілізацыяў. Фармат патрыятызму, дэмакратыя адтуль. Класічны набор. Грэцкая мова і лаціна, філасофія, логіка, матэматыка, музыка, малюнак – усё гэта было дасяжна.
Ну і галоўнае, спосаб прымаць рашэнні, гартаванне характару. Усё гэта і рабіла эліту элітай. Не толькі па нараджэнні, але па ўнутраных якасцях. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!